Некалі тут білі ў званы, чыталі Божае Слово і ўзнасілі малітвы ў розныя часы хрысціяне ўсходняй традыцыі. Спачатку уніяты, пасля праваслаўныя. Зараз ад Прачысцінскай царквы ў Шарашова засталася 18-метровая званіца. Абмінуць яе немагчыма. Захаваны аўтэнтычны вонкавы выгляд драўляна-нефарбаванай будовы і унікальная гісторыя самой царквы, якой зараз няма, да сённяшняга часу выклікаюць інтарэс. Вучань Шарашоўскай школы Сергей Кабылкевіч разам з настаўнікам гісторыі Тэрэсай Панамар правялі сваё даследаванне, напісалі навуковую работу на вучнёўскі конкурс і нават самастойна вылічылі памеры царквы. То нам показали план Шерешева 1913 года. На нем было четко видно вот эта улица. Она была равна 6 английских саженей. Мы посчитали размеры храма. Оказалось, что он построен в соотношении 2 к 1. На то время это было характерно униатским храмом. А размеры церкви было 30 метров на 15. Званіца была пабудавана ў 1799 годзе, сама царква яшчэ ў 1760. Да 1839 года была уніяцкім храмам, пасля праваслаўным. Будынак, узведзены мясцовымі майстрамі без адзінага цвіка, на жаль, праз 200 год быў разабраны савецкімі ўладамі. У Нацыянальным музеі Беларусі зараз захоўваецца унікальны іканастас гэтай царквы, а таксама Евангелле. Вялікай радасцю для даследчыкаў Прачысцінскай царквы сталі фотаздымкі, якія выпускнікам Шарашоўскай школы перадала унучка святара Паўла Валанцевича, які сам некалі служыў у храме. Мы не рассчитывали на такое большое везение, что действительно мы сможем отыскать. И эти фотографии помечены его рукой. Помечен год, 1957 год, когда он фотографировал здесь. И мы увидели и храм, и дом священника. Тоже он там сам есть на этих фотографиях. Поэтому вот это как-то очень многие люди в Шерешево просто были действительно счастливы. Зараз у Свята-Мікалаіўскай праваслаўнай царкве ў Шарашова можна ўбачыць два падобныя ўкрыжаванні. Адно захавалася яшчэ з той самай Прачысцінскай царквы, што добра відаць па фотаздымках. Кажуць, што некалі тут адбыўся і свой цуд, укрыжаванне заміраточыла. Захаваліся і 4 ківоты з выявамі Серафіма Сароўскага, Раства і Пакрова Багародзіцы, Васкрасення Хрыста. Асаблівую цікавасць выклікае абраз Дабравешчання, дзе архангел Гаўрыіл бласлаўляе адначасова Дзеву Марыю і рукой і кветкую, што было, як тут мяркуюць, уласціва для стылю часоў уніі, а таксама абраз бичавання Христа. Икона бичевания Иисуса Христа, она вообще очень редкая, старинная икона. И, что касается нашей церкви, то она у нас была очень темная, но после реставрации, которая проходила в этом году, то мы можем хорошо рассмотреть, что на ней изображен Иисус Христос, и, соответственно, его бичевание. Поэтому мы гордимся, что у нас и ценим эту икону, и очень рады, что она есть у нас в нашем храме. Перад шарашоўскімі даследчыкамі стаіць яшчэ нямала пытанняў, на якія яны шукаюць адказы адносна гісторыі Прачысцінскай царквы і яе служыцеляў. Ці будзе калі-небудзь адноўлены храм і ў Шарашова вернецца гістарычны іканастас і унікальнае Евангелле, зараз, безумоўна, сказаць немагчыма. Але дакладна вядома, што захаванне духоўнай і культурнай спадчыны, а таксама пошук гістарычнай праўды абавязковая складаючая агульнай памяці і самасвядомасці народа. Вераніка Якавец, Тыграна Капян, телерадиокомпания «Брест».